бліжэйшыя дні, што мы рабілі, калі ўжо падпісалі дамовы, то прыбіралі памяшканне, і ўчора ўвечары таксама туды прыйшлі, і вось я ўбачыў паперку, конечно, здзівіла адразу. Пайшоў да дырэктаркі крамы, якая зверху знаходзіцца. Так сказала, вось толькі адышлі, тут былі дырэктар, уладальнік гэтага памяшкання і супрацоўнікамі. Ну, зразумела, што хутчэй за ўсё это былі супрацоўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый, і яны печаталі гэтае памяшканне вось пры наяўнасці сведкаў і сказала, што ні ў якім выпадку не зрываць, бо будуць там праблемы. Я патэлефанаваў дырэктару, ён сказаў, што па самой справе сёння паднялі зложку і прыехаў сюды. Ну, вось, у яго не было выбару, печаталі і ўсё. А прычыны і ўсё, ён сказаў адразу, што не вельмі спадабались у адміністрацыі Фрунзенскага району, бо тут кансерватыўны даволі такі раён, і вельмі яны баяцца нейкіх такіх новаўвядзенняў. Канешне, там паглядзелі, бо трэба ж было скласці акт, згодна з якім яны робяць гэта. І вось як я сёння даведаюся, то каб апячатаць памяшканне Міністэрства надзвычайных сітуацый, то реально патрэбна, каб была надзвычайная сітуацыя. Там было бяспечна знаходзіцца для людзей, і была нейкая пагроза. А памяшканне было цалкам прыстасаванае для знаходжання людзей, толькі вясною там зачыніўся гральны клуб, дзе збіраліся людзі, і там гралі на аўтаматах, і таму памяшканне было адмыслова прыстасаванае для стварэння такой пляцоўкі, нават больш прыстасаванае, чым было тое памяшканне, якое у нас калісьці на гарызонце. Мы паразмаўлялі з дырэктарам і вырашылі, што няма сэнсу працягваць, і няма сэнсу пачынаць, таму што зноў прыйдуць іншыя новыя, а ён яго бізнес і праца, і ён сказаў, лепш давайте мы ціхенька разыдземся, я вам даю час, вы можете пакуль захоўваць свае рэчы, якія ўжо перацягнулі, потым спакойна выцягніце, пакуль будете нешта шукаць іншае. Вось такім чынам і разышліся з мірам, ніхто нікому нічога не вінен, мы не паспелі за аренду заплаціць, вось толькі павінны былі ў панядзелак. Просто скасавалі тую дамову, якую падпісалі некалькі дзён да гэтага. Паспрабуем зноў шукаць, паспрабуем шукаць іншыя варыянты, больш, як это, можа у іншых раёнах гораду, можа на самой справе ёсць раёны, дзе нам будуць рады, можа быць, шукаць памяшканне, якое нейкая іншая форма ўласнасці. Таму зараз у нас шмат прыхільнікаў, шмат сяброў, будзем звяртацца і глядзець, можа нешта атрымаецца.